У мяне заўжды былі няпростыя адносіны з англійскай мовай, роўна як і з некаторымі іншымі замежнымі мовамі. Я ніколі не думала, што яны мне насамрэч спатрэбяцца ў жыцці. Мой першы такі больш-менш акрэслены ўспамін пра вывучэнне англійскай мовы. Гэта мы ў пачатковай або, магчыма, гэта быў 5 клас у школе, і настаўніца англійскай мовы прынесла такія фігуркі сабачак, пудзеляў і котак, і мы іх лічылі 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Потым былі, канешне, усе гэтыя сакральныя тэмы а-ля London is the capital of Great Britain і ўсё такое. Мы вучылі тэмы, якія распавядалі пра горы Шатландіі, але жывучы у рабочым пасёлку, Бабруйскім раёне, я ніколі не думала, што гэтыя горы Шатландыі будуць мець да мяне некалі прамое дачыненне, што я іх убачу і што я не ведаю, камусьці буду распавядаць па-англійску пра гэта. Пры тым, што залаты медаль у школе мяне быў, і потым ва ўніверы у мяне нават была, магчыма, 9, магчыма, 8 ці штосьці такое. Я думаю, проста гэта адносна ўзроўню гомельскага філфаку мне такое выдалі. Але потым тут мусіць быць такая, ведаеце, монтажная раптоўная склейка вельмі дрэннага сцэнарыста, вельмі дрэннага рэжысёра. Я аказваюся ў сітуацыі, калі англійская мова патрэбная. А мяне атачаюць людзі, якія яе ведаюць даволі добра. І ў мяне такое пачуццё, нібыта ўсё жыццё я трэніравалася гуляць у футбол, навучылася класнаму дрыблінгу, класным там перадачам, галы забівала галавой. І тут раптам я аказалась на дарозе, я гляджу, бачу на сабе лічбу, і аказваецца, што я бягу марафон. І ў гэтым марафоне усе людзі апярэдзілі мяне ўжо прыкладна на 20 кіламетраў, а то і на ўсе 35. Але бегчы трэба. Я вырашыла, што жыццё і так даволі складанае, каб яго яшчэ нечым ускладняць, і стала шукаць спосабы зрабіць вывучэнне англійскай мовы больш-менш камфортнымі для мяне, цікавымі, прыручыць мову. Сярод іншага я пачала глядзець фільмы в арыгінале з англійскімі субтытрамі. Потым, праўда, эксперымент натуральным чынам зайшоў у такія глыбіні, калі ты глядзіш кіно па-англійску, але субтытры ў цябе польскія, і гэта вельмі дапамагае. Або літоўскія, гэта не вельмі дапамагае, але дапамагае. Або чэшскія, або яшчэ нейкія. Французскія таксама былі ў маім жыцці. Гэта быў фільм «Носферату» з дачкой Джоні Деппа, Лілі Роуз Депп. Правільна? Лілі Роуз Депп. Але, канешне, субтытры — гэта ты прапампоўваеш не навык маўлення, не навык аўдыявання, ты чытаеш. І агулам усе мае замежныя мовы, якія вывучаю, яны больш такія вось на гэтым узроўні, на ўзроўні чытання. І вось гэтыя людзі, якія на марафоне ўжо прабеглі 20 кіламетраў, а я яго толькі пачынаю, яны часам кажуць мне, гэта не адзін раз было, казалі: ты не падобная да чалавека, які не ведае англійскай мовы. І з гэтага ў мяне нарадзіўся жарт, я яго паказваю ў стендапах. Я разумею, што пераказваць жарты са стендапаў на відэа ў YouTube гэта не смешна, але я ўсё роўна перакажу. Мне кажуць, што ты не падобна да чалавека, які не ведае англійскай мовы. І тут я саджуся на картаны, раблю такі гопнічаскі выгляд і кажу: а цяпер падобна. Вось так гэта неяк выглядала. І я працягвала глядзець кіно з субтытрамі. У нейкі момант я заўважыла, што пачынаю чытаць усё больш бегла. Я зразумела, што я адкрыла для сябе, разблакавала нейкую новую магчымасць, цудоўную, чароўную. Аказалася, што фільмы ў дубляжы або ў гэтай агучцы, якая паверху ідзе, гэта зусім не тое, што фільмы в арыгінале. Я гляджу цяпер фільмы на любой мове з англійскімі субтытрамі, калі яны ёсць. І гэта цудоўна і раскошна чуць сапраўдныя галасы Зіндэй, Адель Лянэль, Маргарет Кволі, Джилліан Андерсон і гэтак далей. Я
не слухаю галасы акторак, якія агучваюць усіх іх. І часта гэта адна акторка, якая дорыць свой голас, безумоўна прыгожы. І, канешне, акторская гульня, яе вялікая частка складаецца з голасу, з інтанавання, з вось гэтай падачы, гульнёй, з тонамі, тэмбрам і гэтак далей. І ў гэтым плане мой марафон мне падабаецца, таму што я рэальна атрымала новую асалоду. Я зусім інакш гляджу і бачу кіно. Мне гэта падабаецца. А з іншага боку ёсць адзін нюанс. Паколькі англійскія субтытры я не ўспрымаю так хутка, як тэкст па-беларуску. Мне даводзіцца больш часу праводзіць унізе экрана, і я губляю частку карцінкі. То бок я чую сапраўдныя галасы ўсіх гэтых Зіндэй і Маргарет Кволі, але я часткова губляю тое, што яны гуляюць тварам. У нейкі момант я падумала, а можа адкаціцца і зноў пачаць глядзець фільмы ў дубляжы. І я зразумела, што не, я не магу гэтага рабіць. Гэта быццам бы ты калісьці паспрабавала першыню нейкую цудоўную каву, і тут табе прапануюць зноў выпіць каву жакей. І хоць я не такая снопка, і я, дарэчы, магу выпіць каву жакей, і я нават адчуваю некаторую рамантыку у тым, каб выпіць каву недзе на вакзале, абы якую з аўтамата, або на запраўцы, у гэтым нешта ёсць. Але глядзець фільмы ў дубляжы цяпер мне неяк фізічна непрыемна. І я разумею, што я аказалася ў такім цікавым пераходным стане, таму што я ўжо не гляджу кіно як раней, але я ўсё яшчэ не магу яго глядзець напоўніцу так, як глядзяць людзі, якія ведаюць добра англійскую мову. У любым выпадку хочу адзначыць, што трэба часцей нагадваць сабе, што прагрэс вывучэння мовы сапраўды ёсць. І тое, што мне падаецца, што я вучу яе дужа павольна, не вельмі паспяхова, гэта мне падаецца. Нядаўна я была на фільме, гэта польска, не ведаючы прадакшн, карацей, фільм называўся «Эрупцыя», і часткова ў гэтым фільме былі польскія дыялогі, якія не суправаджаліся субтытрамі, і астатняе было па-англійску, і былі польскія субтытры. У нейкі момант я злавіла сябе на адчуванні, што я не чытаю субтытры і агулам усё разумею. Магчыма, не кожнае слова, але сэнс таго, што адбываецца, поўнасцю для мяне празрысты. І гэта было цікава, нібыта я ехала на ровары з такімі падстраховачнымі колачкамі, і ў нейкі момант яны зніклі, але я працягвала ехаць на гэтым ровары. І гэта было цудоўна.